Літва звернецца да старшыні дзяржаўнага памежнага камітэту Беларусі, каб урэгуляваць сітуацыю з заблакаванымі на тэрыторыі нашай краіны фурамі. Напярэдадні Лукашенко заявіў, што літоўскія ўлады ўжо звярталіся з пытаннем адкрыцця мяжы для пропуску фураў, але не на той адрас. Обратились в Лидский пограничный отряд, представьте, не в государственный орган, не в МИД куда-то там, не в правительство, а в Лидский пограничный отряд с просьбой, как мне доложил руководитель пограничной службы нашей, открыть границу. З раніцы 10 лістапада Беларусь перастала выпускаць у Літву, якая закрыла мяжу з нашаю краіною папярэдне да 30 лістапада, фуры на літоўскіх нумарах. Транспартныя сродкі пад кантролем сілавікоў пачалі ставіць на адмысловыя стаянкі. Паводле інфармацыі Нацыянальнага цэнтру кіравання крызісамі Літвы, у Беларусі застаюцца каля 500 літоўскіх цяжкавікоў і прычэпаў. Асацыяцыя перавознікаў Лінава падае значна большую колькасць, не менш за 4,5 тысячы.